Пасля шмат было вакол гэтага малога віншаванняў, захаплення, абдымкаў, пытанняў, расказаў. Хто бачыў, расказваў, хто не бачыў, пытаўся. Здаецца, што там, за вольхамі, яго падхапілі на рукі і паднялі высока ў гору, а начальнік конніцы у геркулесавых абдымках яго трымаючы, доўга шаптаў нешта пра сястру, пра панну Анелю. А як жа, ён уратаваў той каштоўны клямар, які яднаў іхнія веды, сілу і волю, што ўмела трымаць іх у аковах цярпення і распальваць іхнія душы агнём надзеі, хоць бы насуперак самой надзеі. Гэтым вечарам панавала тут нейкая дзіўная, добрая, братняя радасць. Толькі на ім адным, які быў прычынай гэтай радасці, яе зусім не было. Выглядала так, нібыта ён хацеў цешыцца ёю, і не мог. На ўсе пытанні адказваў коратка, альбо не адказваў нічога. На абдымкі рэагаваў абдымкамі, аднак быў сярод усіх як у сне, быццам у роспачным задуменні. У блакітным ручаі змыў сябе пыл, кроў, парахавы дым, і твар яго зноў стаў белым і ружовым. Ён нават не загарэў, як гэта бывае ў некаторых жанчын, не браліся за яго белізну сонечныя праменні. Толькі няспынна пра нешта думаў, неспакойна, амаль сурова, нібыта душа яго хісталася над безданню, напоўненай сумненнямі, пытаннямі і загадкамі. А калі запаліліся зоркі, ён лёг пад гэтай бярозай і доўга не спаў, хоць усе ўжо спалі. Ніхто з нас, дрэў, спачатку не зразумеў яго неспакою і смутку. Я зразумела першай. Не дзеля таго быў ён створаны. Як я, хто часта размаўляе з небам пра справы вялікія і вечныя, не створана для апявання крывавых чалавечых бітваў, так і ён, захоплены геніем прыроды і высокімі думкамі людзей, не быў створаны для гэтых бітваў. Ён быў створаны для нечага іншага. Я ведала яго блізка, добра ведала ягоныя думкі і захапленні, зашаптала бяроза, густыя галіны якой, што спадалі да зямлі доўгімі заплеценымі косамі, ужо дзе-нідзе былі пасярэбраны вячэрняй расой, а сукня з белай кары прасвечвалася праз доўгія галіны. Я ведала яго блізка, добра ведала ягоныя думкі і захапленні, бо вакол мяне з зямлі, вільготнай ад блізкай крыніцы, расце вялізны тлум розных невысокіх траў, у якіх бегае, поўзае, лятае іншы тлум, таксама маленькіх разнастайных жучкоў і чарвячкоў. А ён, той малы, любіў быць на адзіноце з усім гэтым, і толькі тады на яго ружовым твары свяцілася ціхае і спакойнае шчасце, калі быў у атачэнні ўсяго гэтага. Ён сапраўды любіў гэтую малечу і пастаянна цікавіўся яе абліччам і жыццём. Слушна казала высокая елка, што быў ён закаханы ў геній прыроды, але толькі адна я ведаю пра гэта, бо не раз прыглядалася і прыслухоўвалася, якія цікавыя і працяглыя размовы вёў ён з гэтым геніем. Мілосныя таксама, бо так ужо сталася між людзей, што цікавыя і працяглыя размовы яны прывыклі весці толькі з аб'ектамі свайго кахання. Прадметам ягонай любові была прырода, але супраць яе паўстала любоў іншая, яшчэ больш палымяная, бо балесная. І менавіта яна прывяла яго сюды. Але пра ранейшую каханку ён забыцца не мог, і таму, пазіраючы ў твар смерці, якая магла сустрэць яго кожны дзень, вачыма і душой ён усё яшчэ імкнуўся да яе. Гэта бывала з ім у перапынках лагернай службы, падчас адпачынку. Іншыя пасля цяжкіх клопатаў, радыя адпачынку, збіраліся ў грамадкі, гаманілі, успаміналі, і не раз іх невясёлы смех ляцеў над полем блізкай смерці, а ён, як звыкла, ахвотней маўчаў. Ціха хадзіў непадалёку ад мяне пад цяністымі вольхамі, па калінавым гаі, каля крыніцы, і штохвілінна нахіляўся да зямлі. Нешта між зёлкамі ці насякомымі выглядваў, шукаў, знайшоўшы, браў на далонь або ў пальцы і ўзіраўся, засяроджваўся вачыма, душой, памяццю і быў шчаслівы.
Аднойчы 3 ці 4 яго таварышы падышлі да яго і запыталі, што ён так пільна шукае і да чаго так уважліва прыглядаецца. А ён у гэты час трымаў у пальцах нейкая зялёная пёрка, дзіўным чынам аздобленая і прыгожая, таму сваім ціхім і лагодным голасам пачаў расказваць ім пра тое, якая рэдкая гэтая расліна, як ён прагнуў некалі знайсці яе не засушанай у гербарыі, а жывой, які далёкі заморскі край з'яўляецца яе радзімай, як праз мацерыкі і акіяны вецер прынёс сюды яе насенне, і які гэта цуд прыроды. Такія вандроўкі гэткага маленькага, як пылінкі, насення на крылах ветру ад краю і да краю зямлі. Іншым днём тое ж самае паўтарылася з нагоды залацістага жучка, які трывожна поўзаў па яго далоні, а яшчэ раз адносна цудоўнай вадзяной лілеі, якая расцвіла ля берага ручая і якую ён сарваў і трымаў у руцэ, схіліўшы твар да яе пахкіх пялёсткаў. Яго таварышы, збіўшыся ў сціслую грамадку, пазіралі і слухалі. Усе яны пераўзыходзілі яго сваім ростам, шырокімі плячыма, мужным выразам твару. Іхнія чатырохкутныя шапкі здаваліся на зялёным фоне вялізнымі валошкамі і амаратамі. На цвёрдых і шырокіх паясах металёва паблісквала зброя, і дзіўна было бачыць, як гэтыя твары, загарэлыя, пазначаныя пячаткай пакуты, трывог, зацікаўлена схіляліся над маленькім пёркам раслінкі альбо залацістым цельцам жучка, і як на гэтыя асуджаныя галовы ад ціхіх слоў невысокага таварыша, ад зялёных тканак расліны, ад залацістых крыльцаў жучка, ад беласнежных пялёсткаў пахкай лілеі зыходзілі супакаенне і супачын. Вось для чаго ён быў створаны. Ды яшчэ для тых думак, пра якія расказваў прыяцелю тады, калі ўсе спалі, а ён не спаў, і ляжаў на густой траве ля маіх ног. Ягоны сябар не спаў таксама. Сон прагнала з яго вачэй думка пра тую вялікую загадку, якую, як крывавай павуцінай, аблытвалася і гэтая зямля, і яе найлепшыя сыны, а яшчэ, магчыма, ад згадак пра малую Анельку, якая засталася далёка там і, напэўна, сумуе і плача. Ён прыйшоў да брата Анелькі, і абодва яны доўга ляжалі ля маіх ног, павярнуўшы адзін да аднаго свае твары. У начной цішыні яны размаўлялі так ціха, як ціха плачуць мае косы, калі з іх шапатліва сплываюць на траву майскія начныя дажджы. Было ціха, толькі на адным канцы лагера часам нечакана заіржэ конь. На другім з грудзей соннага чалавека вырвецца глухі крык альбо пачуецца цяжкі ўздых. Хтосьці, паранены падчас апошняй бітвы, стагнаў пад дубам у сплеценым з галін будане, а з-за дрэў, што акружалі паляну, слаба асветленыя зоркамі, былі відны чорныя сілуэты ўзброенай і нерухомай варты. Гэтыя двое, пазіраючы то на адзін на аднаго, то на зоркі, размаўлялі пра той далёкі час, у будучыні далёкі, які будзе альбо не будзе, а калі будзе, то водамі супакаення і ачышчэння абмые зямлю, і тады меч, верагодна, будзе перакаваны на плуг, а ягняты будуць спакойна спаць каля львоў. Яны гаварылі з журбой, захапленнем і нязгаснай надзеяй аб будучыні свету, калі пасля стагоддзяў барацьбы, злачынстваў і пакутаў наступіць рай невінаватасці, спакою і згоды. Ціхім шэптам яны марылі пра той найдалёкі ідэал, да якога верлівай ракой і вечнай плынню спяшаюцца мроі людскіх розумаў і высокіх сэрцаў, якія ніколі не ведаюць, ці даплыве калі-небудзь рака да сваёй мэты. Ах, боль і роспач гэтых мрояў без надзеі на здзяйсненне, гарачых жаданняў без напаўнення, загадак без адгадак. Ах, бяздонны смутак гэтага ўсяго. Бо хоць прадмет барацьбы бясконца дарагі і святы, ды пралітая ў бітве людская кроў труцізнай сплывае ў жылы, а нанесеныя раны цяжкімі ранамі кладуцца на сэрцы тых, хто іх носіць. Гнеў, пакуты і смерць – гэта вароны, якія пасуцца на трупах радасці, ласкі і людскіх надзей.
О, злы род, які супраць сябе самога вострыць кіпцюры, бедны род, які жыве толькі імгненне, сыны якога наўзаем скарачаюць адзін аднаму жыццё, няшчасны род, які з усіх бакоў мае пагрозу свайму целу і духу, сыны якога наўзаем пагражаюць адны адным целам і духам. О, калі ж будзе іначай, і ці калі-небудзь будзе іначай, чаму не нарадзіўся я пазней, калі свет стане іншым, альбо раней, каб вочы мае не маглі расплюшчыцца для ўсяго гэтага і зразумець, што я сам мог бы быць іншым, калі б людзі былі іншымі. Пасля кароткага маўчання з тужлівай усмешкай ён паўтарыў словы старажытнага паэта. Легенда сведчыць, што ў першародную гліну, якая мела быць асновай чалавечай прыроды, Праметэй уліў па кроплі кожнага са звярыных пачаткаў, а ў само чалавечае сэрца дамяшаў ваўчынай хцівасці і львінай ярасці. Гэта стала прычынай той прагі помсты і гневу, якія выліваюцца на людзей страшнымі стратамі. І гэта з'яўляецца прычынай таго, што у руіны ператвараюцца дзіўныя збудаванні, што лемяхі варожых войскаў разворваюць валы заваяваных гарадоў. Гарацый? Спытаў яго таварыш і моцным рыўком адарваў плечы ад травы. Заваяваных гарадоў, паўтарыў ён, хвіліну памаўчаў і ўсклікнуў. Цяпер іначай не можа быць заваяваных гарадоў, цяпер барацьба – гэта неабходнасць. Ціхі, але рашучы голас адказаў гэтаму страснаму воклічу. Цяпер іначай не можа быць, пакуль будзе гвалт, да той пары будзе супраць яго святы гнеў, да той пары, пакуль пануе крыўда, датуль будзе супраць яе барацьба, цераз кроў і смерць, праз руіны і магілы, з надзеяй ці насуперак надзеі, бітва з пеклам на зямлі ў імя неба, якое павінна апусціцца на зямлю. Магчыма, і апусціцца? Некалі, калі нас ужо не будзе на зямлі. Так не раз размаўлялі яны між сабой у начным змроку, пакуль увесь лагер спаў, а ваколь лагера на тэрыторыі слаба асветленай зоркамі бачылі чорныя сілуэты ўзброенай варты. І вось наступіў дзень. Шэпат бярозы цішэў, затухаў і сціх. Затое пачаў гаварыць магутны барадаты дуб. І вось наступіў страшны дзень. Дальняя стража перадала паведамленне. Бо акрамя блізкай, пастаўленай вакол лагера, мелі яны сваю далёкую варту, якая перадавала сюды паведамленні, перасцярогі і весткі. Прынесла яна паведамленне такім шляхам, як казачны каралевіч спяшаецца да замка зачараванай каралеўны, праз цярновыя зараснікі, што кішэлі шумлівымі прывідамі, праз багністыя балоты, ашчэраныя пашчамі цмокаў. Часам стражнік гінуў у абдымках вампіра альбо ў пашчы цмока, а часам дабіраўся да мэты. Здалёку ўжо быў чутны тупат каня, што бег праз лес. Пароль. З надзеяй альбо насуперак надзеі. На паляне з'явіўся малады яздок на загнаным кані, а ў самога пот каціўся па твары. Поўдзень смажыў яго спякотай. Некалькі галасоў прыязна выгукнулі: «Калісь, пан Калікст, як маешся?» Але ён не меў часу на павітанні. Саскочыў з каня. «Дзе кіраўнік? Вядзіце да яго, хутчэй!» На паляне паспешна ішоў, не заўважаючы ганца, стройны юнак у сіняй шапцы на залацістых валасах, ад'ютант кіраўніка. Нехта гукнуў яму: «Радавіцкі, ад абывацельскай пошты, пасланец, правядзі да начальніка». Ад'ютант і пасланец абывацельскай пошты паціснулі рукі. Яны былі школьнымі сябрамі, суседзямі. Разам увайшлі ў будан кіраўніка. Лагерам апанавала ціша. Такой цішай, мёртвай, звонку, але трывожнай у глыбіні, дыхае прырода перад самай бурай, грымотнай і віхурыстай. Неўзабаве ў будан кіраўніка зайшлі пакліканыя начальнік конніцы і некалькі іншых таварышаў, якія больш альбо менш валодалі вайсковай справай. Пачалася нарада. Чаканне было доўгім. Нарэшце Рамуальд Траўгут выйшаў са свайго будана і аб'явіў усім
пра атрыманыя весткі. Выбухнулі яны перунамі блізкай бітвы, дыхнулі холадам смерці. Набліжаецца вялізнае войска, яно ўжо акружае лес, яго пешыя і конныя атрады, як шумныя рэкі, плывуць па лесе. Праз лес дрэваў прадзіраецца лес штыкоў, пікаў, вінтовак. Праз гадзіну-другую будуць тут. Ганец ехаў з гэтай весткай па доўгай і цяжкай дарозе, аднак прывёз яе яшчэ ў пару. 100 стрэльбаў на адну стрэльбу, 100 пікаў на адну шаблю, як у казцы. Але часам казка бывае праўдай. Ці спалохаюцца яны гэтай праўды? Хто ж яны ёсць? Не нявольнікі ж яны, якіх гвалтам і сілай цягнуць на крывавае поле, а самаахвярнікі, служкі высокіх ідэалаў. І таму не пакіне іх дух самаахвярнасці, дух мужнасці і дух той любасці, што прывяла іх сюды. Тыя, што загінуць цяпер, будуць сейбітамі, якія саміх сябе кінуць у зямлю, як зерне будучага плёну, бо нічога не гіне. З сёння пераможаных вырастуць для заўтрашніх пераможцаў зброя і шчыты. Аднак яны напружаць усе свае сілы, усе сілы мужнасці, доблесці і вытрымкі, каб перамагчы. Іхні баявы кліч у імя Бога і айчыны. З гэтым воклічам на смерць ці на перамогу да бітвы. Так гаварыў кіраўнік. Словы яго разляталіся па ўсім лагеры. Звонкія, кароткія, усё больш гучныя і гарачыя, яны, як іскры, сыпаліся на галовы людзей, аж пакуль не заварушыўся гэты люд, як кветкі на лузе, і не выгукнулі сотні грудзей адзін грымотны уздымны кліч. Пасля ўсё тут завіравала, забурліла, сядлалі коней, ладавалі зброю, выкрыквалі каманды, фармавалі шэрэнгі, аддавалі гучныя загады і ціхія даручэнні. Усюды кіпеў рух, гучалі галасы, звінелі конскія капыты. У паветры, поўным сонечнага святла і гарачыні, блішчала зброя. Пасланец абывацельскай пошты павінен быў ужо ад'язджаць, мусіў зноў вяртацца назад той жа доўгай і ўтомнай дарогай. Аднак перш спыніў ён каня перад адным са сфармаваных ужо атрадаў, і аднаму з салдат, сярод усіх найменшага росту, падаў такую маленькую рэч, што яе ледзь можна было заўважыць, і прамовіў: «Ад сястры». Гэта быў кавалачак паперы, спісаны незвычайна дробна і згорнуты такім чынам, каб у выпадку чаго яго можна было лёгка праглынуць. Такія лісты пісаліся тады са свету ў лагер. Начальнік конніцы на сваім выдатным арабе ехаў міма, убачыў гэта і кіўнуў Тарлоўскаму галавой. Ад панны Анелі? Яны абмяняліся позіркамі, і на іхніх тварах прамільгнула ўсмешка. Гэта была кветка, кінутая здалёку рукой дзяўчыны на гэтыя адкрытыя магілы. Што пісала яна? Не даведаўся ў гэтую хвіліну яе брат, бо пачулася гучная каманда, і ён хуценька схаваў кавалачак паперы на грудзях. Ці даведаецца калі-небудзь? Пасля яны ў строгім баявым парадку у глыбокім маўчанні пайшлі адгэтуль. Адно на апусцелай паляне засталася стаптаная трава, завялыя кветкі і пустыя буданы. Будан для параненых, які стаяў для майго падножжа, у хвіліну іхняга адыходу быў пусты, як і іншыя. Напоўніцца ён меў неўзабаве. Адышліся недалёка. План бітвы быў, відаць, прадуманы, дзейсны. Абарона і адначасова нападзенне. Засада была схавана ў непранікальным для вока гушчары, а на больш чыстай тэрыторыі за кожным дрэвам затаілася дула стрэльбы, за купінай, парослай мохам і папаратнікам, за кожным прыкрыццём з галін здабытыя з похваў шаблі. Дзіўна ўсё гэта выглядала, скажу табе, шпаркі вецер. Дзіўным гэта бачылася пасярод убранай кветкамі лясной зеляніны, сярод майскіх ствалоў соснаў, якія ў спякотнай цішыні ўздымалі свае светлыя шматрукія падсвечнікі над цёмнымі тварамі, скамянелымі ў маўклівым чаканні. Па тварах блукалі розныя пачуцці і бляскі, нецярплівасці, уздыму, напружанай увагі,
сілаю волі загнаныя пад спод душы боль і трывога. У паветры, сцішэлым, без шчабятання птушак, якія спалохана адляцелі, было чуваць толькі дыханне некалькіх сотняў людскіх грудзей, частае, неспакойнае. Аж тут з глыбіні лесу пачаў наплываць усё больш моцны шум. Ён нарастаў, набліжаўся, усё больш грозны і вялікі. Як бы нешта страшнае няслося ў паветры, паўзло долам па лесе. Увага, рыхтаваць зброю. Гэтаму загаду, які пачуўся за мной, здаля адказаў іншы голас, таксама загадны і рэзкі. І было ўжо бачна. Вялізная шэрая маса цяжка і марудна пасоўвалася наперад сярод густых дрэў, па зямлі, калючай ад розных летніх кустоў, пакрытай зараснікамі вербалозу. Цяжка было гэтай масе ісці. У шуме яе крокаў трашчалі зламаныя сукі, чуўся стук сякеры. Нарэшце яны сталі бачны зусім выразна. І тады застукалі, загрукалі за дрэвамі ў зарасніках густыя адзіночныя стрэлы, якія незвычайна хутка паўтараліся, і рой кароткіх вогненных бліскавіц рассыпаўся сярод дрэў і кустоў. Тады з боку наступоўцаў выбухнуў і панёсся па лесе моцны і працяглы гром, і адразу адтуль павалілі густыя клубы дыму. Часты агонь ружжаў, густы і цяжкі, адказаў на нерытмічны агонь стрэльбаў, рассыпаных на значнай адлегласці. Гэта была размова двух зусім розных паміж сабой грымотаў, ад страху перад якімі дрыжалі наймацнейшыя дрэвы ў лесе. Ці доўга гэта трывала? Доўга. Міналі гадзіны. У цёмным дыме, які нагадваў вірлівае паветранае мора, шэрая маса, выцягнутая на кшталт калон, то набліжалася, падобная на паўабруч, то адступала. Нязручна было ёй, цесна і трывожна ў лясным гушчары, які адусюль пахкаў агнём. Але яна расла і гусцела, запаўняючы ўсё большую адлегласць. Тысячы ўсё новых, конныя і пешыя, як рэкі падчас паводкі, запоўненыя вадой, але супрацьстаялі ім таксама тысячы загарадак, перашкод у гэтым лясным свеце, запоўненым непакорнымі стварэннямі, якія ў сваім уласным каралеўстве мелі сваю волю і сваю сілу. З-за дрэў і кустоў таксама чуліся тысячы хуткіх стукаў, якія разам з раямі агністых бліскавіц, раямі прыцэльных стрэлаў нясліся ім насустрач. Кожны раз, калі на хвіліну перарывалася паветранае мора дыму, відаць былі бліжэй і далей, з аднаго і з другога боку чалавечыя постаці, што ляжалі на імхах і вербалозе і нагадвалі доўгія чорныя цені. З абодвух бакоў падалі забітыя. Але не ўсе, хто падаў, былі мёртвымі. Недалёка адсюль упаў і выцягнуўся на папаратніку маленькі Тарлоўскі. Але быў жывы. З самага пачатку бітвы ён укленчыў на адно калена за разложыстай вольхай і без упынку набіваў стрэльбу, цэліўся і злосна страляў, хутка, з выпраўкай, якую набыў падчас лагернай навукі, як быццам ён ніколі прагавіта не імкнуўся ў марах да райскай эры вечнага спакою на свеце, як быццам ніколі не наракаў разам з паэтам на ўлітыя ў чалавечае сэрца кроплі ільвінай ярасці. Нешта ільвінае, штосьці тыгрынае гарэла ў ягоных вачах, напоўненых гарачым блакітам, адбівалася на твары. У суровую лінію, як у крывавы папрок, сціскаліся ягоныя вусны, альбо растуленыя цяжка дыхалі, зацягваючы ва ўпалыя грудзі вужакі дыму, што пах порахам. Раптам прыляцела нешта падобнае ў шэрым дыме на падоўжанае цела чорнай пчалы, і укусіла яго за руку. Рука бяссільна абвісла. Стрэльба ўпала на зямлю. Ён хацеў устаць з каленяў, але захістаўся і ўпаў на высокі папаратнік.
Аднак быў жывы, і праз нейкі час дзве пары дужых рук паднялі яго з акрываўленага папаратніку і занеслі ў той будан, што стаяў ля майго падножжа, і які ўжо не быў пусты. Пад высокім дахам, сплеценым з зялёных галінаў, на пасцелях з імху і папаратніку ўжо ляжала некалькі дзесяткаў чалавек, у цела якіх чорныя пчолы запусцілі сваё джала. Над імі, пераходзячы ад аднаго да другога, кленчылі два чалавекі з заклапочанымі тварамі, залітымі потам і з добрымі рукамі, лекары з лагеру. А ў гэты момант вакол паляны станавілася вельмі горача, і ўсё больш частымі, ўсё больш працяглымі грымотамі вінтовачнага агню шэрая маса наблізілася ўжо на такую адлегласць, з якой можна было адрозніць асобныя постаці, твары, адзенне, зброю. З жалезным правілам колькаснай перавагі яна закруглялася ў абруч і апаясвала паляну ўсё мацней, усё бліжэй. Людзі з абодвух бакоў пачалі бітву грудзі ў грудзі. У грукаці і грымотах, што не змаўкалі з абодвух бакоў, гусцеў дым, напоўнены агністымі бліскавіцамі, крыкамі, пракляццямі і пануючымі над усім каманднымі галасамі, кароткімі, задыханымі, з кожным разам усё больш таропкімі, запальчывымі, якія няслі смерць. Духата і цемра ад дыму мацнелі. Ліліся струмені поту, цяклі ручаі крыві. Усё больш цесна станавілася тут, больш шумна, варожа, крывава, праклята. Пекла, пекла, кажу табе, шпаркі вецер, шалела ў гэтым нашым ціхім, пахкім, квяцістым, бязвінным лясным раі. Чалавечае пекла. Здавалася ж, нічога больш страшнага за тое, што адбывалася тут, на зямлі, і быць не можа. Аднак жа, калі глядзіш на людзей, шпаркі вецер, ніколі не кажы, тут мяжа іхняй трагедыі, бо ніхто на свеце не здольны прадбачыць і вызначыць тую найвышэйшую вяршыню, на якую можа ўзлятаць іхняя трагедыя, іхнія пакуты і іхні непараўнальны ні з чым боль. І вось з гушчару вольхаў і асінаў, з-за той вунь, што бачыш ты насупраць мяне, якая расце пасярод густых зараснікаў, з'явіўся атрад коннага войска з лесам доўгіх пікаў над галовамі. Схіленыя над конскімі грывамі, з грознымі крыкамі ляцелі яны праз пустую паляну да таго будана, убачылі будан, поўны людзей, і пакіравалі проста на яго, дзе пазбаўленыя сіл і зброі ляжалі параненыя, а над імі няспынна схіляліся лекары. Спяшаўся атрад, узброены пікамі, на хуткіх конях, з пранізлівымі крыкамі, з тварамі, абпаленымі ў агні вайны, і кіпела ў іхніх жылах ільвіная ярасць. І тады за мной пачуўся сталёвы голас, які перакрыў гром бітвы. Конніца на абарону параненых. І ў імгненні вока разам са сваім начальнікам вылецелі яны на паляну. Чорныя ад пякельнага дыму на стомленых конях выскачылі з-за дрэў і кустоў насустрач непрыяцельскаму атраду з узнятымі шаблямі ў руках. Сонца ўжо хілілася на захад, і праз дым нагадвала шчыт з распаленай медзі. Крывава-чырвоны, суровы бляск асвятляў гэты лятучы конны атрад, абпаленыя твары і аголеныя шаблі. У гэтым бляску яны дамчалі да акружанага непрыяцелем будана, тонкая сцяна з галінаў якога была ўжо разбурана. Страшная таўкатня запанавала там, чуліся нялюдскія крыкі, і выццё. З усяго разгону коні ўрэзаліся ў гэтую таўкатню, рассыпаючы бляскі шабельных удараў і пісталетныя стрэлы. Чарнавалосы начальнік конніцы, падобны на архангела з вогненным мечам, першы даскочыў да шырокай дзіркі і спыніўся, нібыта ногі яго каня прыкавала да сябе зямля. О, божухна! У будане ўжо не было ні параненых, ні лекараў. Былі адны толькі трупы, залітыя крывёю. Яны атрымлівалі новыя раны. Адны ўжо замоўклі,
іншыя, канаючы, страшна хрыпелі, а пасярод гэтага поля замардаваных здзяйсняўся апошні морд. Пасаджаны на вострыя пікі і ўзняты высока ў паветра, маленькі Тарлоўскі свой белы, як хустка, твар павярнуў на іржава-чырвоны бляск сонца. Гэты пакутлівы твар з паміраючымі вачыма, з чырвонай палоскай крыві ад залацістых валасоў да вуснаў, якія канвульсійна дрыжалі, пазнаў, аднак, сябра. Рука хуткім рухам кінула яму нейкі чырвоны прадмет, а слабы голас прамовіў: «Ягмін, сястры». Апошні дарунак, апошняя думка, апошняе слова. Чырвонай птушкай зляцела акрываўленая хустачка на шырокія грудзі начальніка конніцы, але ў гэты ж момант пад ім упаў падстрэляны куляй конь, а сам ён знік у тлуме турзаніны, дыму, крыку, выстралаў у левы агністых бліскавіцаў. Перастаў шумець барадаты дуб, і начная цішыня запанавала на паляне. Ужо наступіла ноч. Змрочная, але не цёмная, празрыстая, зорная, майская ноч. На магільным курганку на высокай траве ляжаў вецер, такі лёгкі, што не гнуліся пад ім высокія травы. Яго вялізныя крылы самотна выцягнуліся ўздоўж цела, тужліва рассыпаліся па зямлі валасы па павучынаму сплеценыя з серабрыстага інею. У падоўжаных звівах яго крышталёвага цела слаба свяціліся адбіткі зорак, а адзін з тых адбіткаў рос у бляску велічыні, пакуль не ператварыўся ў гарачы агеньчык, ад якога пачаў раставаць крышталь грудзей шпаркага ветру. Ад гарачага агеньчыка раставаў крышталь грудзей шпаркага ветру і сцякаў на высокія травы з такім ціхім вуркатаннем, з якім плачуць косы бярозы, калі з іх сплываюць на зямлю майскія начныя дажджы. Так плакаў вецер на безыменнай, забытай, невядомай лясной паляне. І пачулася над травой яго ціхае запытанне: «А гэты крыжык?» Ціхі звон над самай зямлёй адказаў яму: «Мы, маленькія ліловыя званочкі, мы, малыя званочкі, спачувальна халадзілі яе разгарачаны твар і пілі слёзы з яе вачэй. Праз гады, праз шмат гадоў панурай восенню прыйшла яна сюды. Маленькая, непрыкметная і ля падножжа пагорка тварам упала на падсцілку з травы. Бедная з твару, бо не была яна ўжо ані белая, ані ружовая. Яе бель і ружовасць выпіла з яе жыццё. Беднае жыццё, бо не ведаем мы, што рабіла яна там, на свеце, толькі ў вачах бачылася адзінота, горкая і самотная. Бедныя рукі, калісьці цалаваныя так мілосна, бедныя вочы, некалі так падобныя на блакітныя, чыстыя дзявочыя вочы яе брата. Ён жа непрабудна спаў у глыбіні гэтага курганка з апошнім яе прывітаннем, шчупацямі пораху на грудзях у прах ператвораных. А там той... Яна ляжала на магіле, тулячы да зжаўцелай травы свой прывялы твар, распасцёршы па травяным дыване сваю цёмную і бедную сукню. Мы ж тады не мелі кветак, бо была восень, таму толькі халодным лісцем абнялі мы яе твар, гарачы ад плачу, і пілі слёзы, якія доўга цяклі з вачэй. Доўга. Не хутка ўстала яна з зямлі і паставіла гэты маленькі крыжык, што прынесла з сабой пасярод нашых сцяблінаў. Пасля яе дробная постаць пайшла ў вечаровы змрок, знікла паміж жоўтых дрэваў і не вярнулася сюды больш ніколі. А цяпер зашумеў магутны барадаты дуб, і паляцелі гады за гадамі. Кожнай вясной прыляталі сюды грамады птушак. Вавёркі танцавалі на елках, у травах бегалі, поўзалі розныя жучкі і чарвячкі,
Адцвітала шыпшына, і на яе галінкі садзіліся матылі. Сонца клала на траву вялікія залацістыя плямы. Вечаровая зара румяніла аблокі, што плылі па небе. У начным змроку свяціліся высокія зоркі, альбо нізка развешвалі свой саван цяжкія цёмныя хмары. Сплывалі дні за днямі, ночы за начамі. Позняй восенню гулі тут віхуры, шумелі залевы, ім жылі бясконцыя дажджы, а снежнай зімой мы, дрэвы, уздымалі над гэтым пагоркам халоднае, белае надмагілле з крышталю, інію і мармуру снегу, упрыгожанае карункамі, абсыпанае брыльянтамі. Часам на гэтае надмагілле зляталіся чароды варонаў альбо галак, напаўняючы паветра магільным карканнем. Часам у каралеўскай паставе затрымліваўся тут прыгожы алень, прабягаў статак палахлівых коз, праносіўся невялікі заяц, пакідаючы на снезе зігзагі цёмных слядоў. Сыходзілі вёсны за вёснамі, зімы за зімамі, і толькі дзве рэчы былі нязменныя. Заўсёды ў знямелым абліччы стаяла тут высокая ад зямлі да неба адзінота. І заўсёды плыў тут несмяротны струмень часу, няспынна паўтараючы «Ве Віктіс, Ве Віктіс, Ве Віктіс». Шпаркі вецер ужо не плакаў. Яго крышталёвае цела пачало падымацца над магільным пагоркам, расло, станавілася ўсё больш высокім, дужым, магутным. Вецер падымаўся і, як паветраная калона, вырастаў да самых вяршалінаў дрэваў, уздымаўся вышэй за іх і яшчэ вышэй. Гнеўна шумеў крыламі, што трапяталі над зямлёй, увесь у віхуры валасоў, што разляталіся вакол яго велізарнай павучынай сеткай, якая свяцілася серабрыстым інеем. Пакуль нарэшце высачэзны, недасяжны, іскрысты ад незлічоных адбіткаў зорак, ён не расправіў свае вялізныя крылы летуна велікана і на ўвесь лес кінуў магутны крык «Глорія, Віктіс!» і сарваўся з магілы. Узляцеў над лесам, паветраным шляхам дасягнуў цёмнага неба і загукаў да мігатлівых зорак, да серабрыстага млечнага шляху «Глорія, Віктіс!», а пасля зноў вярнуўся на зямлю і, неспакойны, ахоплены гнеўным ці святым шаленствам, памчаўся над шумлівым морам змроку, над палямі, над водамі, над лясамі, над гарадамі і вёскамі, на ўсю паветраную прастору, што атуляе зямлю, на ўсё паднябессе, усклікаючы «Глорія, Віктіс!». Дзівіліся, слухаючы гэты вокліч, палі, воды, лясы, вёскі і гарады, дзівіўся зямны шар і паветраная прастора, здзіўлена пытаючы, хто гэта абвяшчае свету гэтую вялікую, нечуваную, гэтую фантастычную і неспадзяваную навіну. Хіба мо легенда набыла крылы і пачала апавядаць па начах свету пра найдзівосныя рэчы? Ці мо так вяшчаюць духі, сагнаныя з іншых планет, альбо сонныя мроі, бесцялесныя здані, прывіды? І што абвяшчае гэты голас? Пераўтварэнне свету ці яго канец? А шпаркі вецер ляцеў і ляцеў над невядомай, безыменнай, вялікай лясной магілай, несучы ўсё далей і далей у прастору, у час, у памяць, у сэрцы, у будучыню свету. Трыумфам далёкай будучыні акрылены вокліч «Глорія, Віктіс!».